Новая техніка, своечасовая выплата заработной платы и социальные гарантии. Артем Талавікоў на працу у Жыткавічы хімсервіс прыйшоў паўгады таму. Зараз мужчына заняты на падрыхтоўчых работах на палетках у гаспадарцы Тураўшчына. Наступны этап – пасяўная. Как бы нравится все, тем более новая техника. Ездит она очень хорошо, никаких пока проблем нету. Вот возим пока органику, пришла тоже новая техника, рум. Будем удобрения разбрасывать. С 8 до 7 часов вечера работаем. Все очень хорошо. Платят все вовремя. Новый атрад, створаны ў гэтым годзе, гэта не толькі абноўлены машына-трактарны парк, але і іншы погляд на арганізацыю працы. Так вырашана пашырыць яе геаграфію. Дагэтуль асноўная ўвага надавалася Жыткавіцкаму раёну. Зараз дапамога на колах адпраўляецца і ў суседнюю Петрыкаўшчыну. Для высокакваліфікаванай працы прадпрыемства інвестуе не толькі ў тэхніку, але і людзей. Условия труда, конечно, само собой. У нас в организации мы и зарплатой, когда работают сезон, зарплата доходит, кто хорошо работает, и это до 3,5 тысяч. Ну и также дополнительное то, что сегодня с этого года ввели трактористам, кто приходит на работу, это получение жилья арендного без очереди. У мінулым годзе на тэрыторыі Гомельшчыны працавалі 5 механізаваных атрадаў. Разнастайны спектр аказання паслуг дапамог аграрыям у патрэбны тэрмін скончыць работы падчас пасяўной кампаніі і нарыхтоўкі кармоў. Новый атрад у Жыткавічах 6-й у рэгіёне. Дополнительно в этом году будет создан еще один механизированный отряд на базе Гомель агрокомплекта для, опять же, оказания помощи, проведения своевременных работ в сельхозпредприятиях нашей области. У складзе кожнага мехатрада не менш як 50 адзінак тэхнікі. Магутныя энерганасычаныя трактары, глебаапрацоўчыя машыны, зернеўборачныя камбайны. Зладжаная праца гэтай армады машын – гарантыя бесперабойнага функцыянавання аграпрамысловага комплексу ў любы сезон. Тацяна Піменёнкава, Владзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія «Гомель».